Усіх вітаю, мяне звуть Ваня. Сёння я ў Кіёта буду расказваць вам пра самурая. Але спачатку словы падзякі хочу сказаць за тое, што глядзіце да канца, за тое, што пішаце цёплыя каменты, за фінансавую падтрымку. Дарэчы, вось гэтыя і ўсе астатнія летнія відэа будуць цалкам зроблены на вашыя данаты. Спадзяюся, якасць будзе суадноснай. Погнали! Хто такія самураі і як яны з'явіліся? Тая Японія, якую мы ведаем цяпер, утварылася, правільна сказаць, аб'ядналася ў канцы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя. Дагэтуль гэта была феадальна раздробленая дзяржава. У 9 стагоддзі імператар звяртаецца да ваеннай арыстакраты, каб тая разабралася з плямёнамі варвараў эмісі, што значыць валасатыя. Гэта прота-айны, карэнны народ на поўначы. Але ў ваенным плане тыя варвары аказаліся лепей за японцаў. Таму японцы пачалі перанімаць іх культуру і падыход да ваеннай справы. А менавіта перайшлі з пехоты з коп'ямі на конніцу з лукамі. Ось. Таму што самі эмісі былі ў першую чаргу паляўнічымі. Японскіх ваяроў называлі словам бусі. Вы, мабыць, чулі пра бусідо, шлях ваяроў. А вось слова самурай утварылася ад дзеяслова сабурао – служыць. Гэта былі слугі феадалаў, звычайна узброеныя слугі. Потым было шмат міжусобіц феадальных, і ў выніку чаго самураі змяшаліся з бусі, сталі не проста ваярамі, а пачалі атрымоўваць зямлю. Вось. І ў канцы 12 стагоддзя феадалы былі ўжо настолькі моцныя, што адбыўся пераход улады ад імператара да сёгуната. За імператара не хвалюйцеся, ён застаўся быць сынам багіні сонца Аматерасу аж да сярэдзіны 20 стагоддзя. Всё нармальна. Валодаў землямі, меў сотні наложніц, мог уплываць на іншых феадалаў, але ўжо той улады, як раней, не было. Ось. Таму, стокі нагаварыў, вынік. Перыяд з 9 па 12 стагоддзя можна назваць часам зараджэння класа самураяў. А вось фарміраваўся гэты клас даволі доўга, аж да 17 стагоддзя. Самы галоўны самурай – сёгун. Як правіла, у яго сама больш зямель, самая вялікая армія і асноўная ўлада, якая перадавалася па спадчыне. Далей ідуць даймё, вялікія імёны, значыць. Там шмат пластоў, але асноўныя тры. Сюгу даймё – гэта кіраўнікі правінцыі, прызначаныя самім сёгунам, сенгоку дзідай – кіраўнікі па родзе нараджэння, і сэкіо, прызначаныя за паслугі. Пасля даймё ідуць сэмё, малыя імёны. Гэта ўсё арыстакраты. Ім жылося вельмі добра, але іх было няшмат. Большасць складалі звычайныя самураі. Хаматома і гоканіны штосьці зараблялі, бо служылі асабіста сёгуну. А вось астатнім ваярам было вельмі цяжка. Былі вельмі бедныя людзі, бо служылі, можна сказаць, за ежу і ваду. А акрамя ваеннай справы яны нічога не ўмелі. А стаць ронінам, самураем без сюзерэна, гэта проста катастрофа, бо без спадара няма ні грошаў, ні зямель. У тых, хто адразу не зрабіў харакіры, два варыянты. Ці хутчэй шукаць іншага спадара, і нярэдка ім станавіўся вораг мінулага, што зрабіць, калі есці хочацца, ці аб'яднацца з іншымі ронінамі ў банды і рабіць набегі на сялян. Дарэчы, сяляне таксама маглі ўдзельнічаць у бітвах. Там іх называлі асігару, лёгканогія, таму што ў іх нічога не было, ні зброй, ні даспехаў, толькі бамбукавыя коп'я. І да канца 16 стагоддзя сялянін мог стаць і самураем.
Гэта было рэдка, але не лічылася нечым дзіўным. Бо стаць самураем не значыць стаць арыстакратам. Высокім класам самураі сталі ўжо ў 17 стагоддзі. Быў такі самурай і палітычны дзеяч Ода Набунага. Я яго называю японскім гітлерам 16 стагоддзя. Жорсткі дзядзька. Хацеў стаць аб'яднальнікам Японіі, але яго здрадзілі, прымусілі зрабіць харакіры, і аб'яднаць Японію ён не паспеў. Яго паслядоўнікам стаў Тоётомі Хідэёсі, унікум. Ад слугі Ода Набунага дарос да вялікага палкаводца і кіраўніка Японіі. Таксама быў жорсткі, я пра яго ўжо расказваў у відэа пра Нагасакі, як ён знішчыў хрысціянства ў Японіі. Дык вось, правёў рэформы. Па яго загадзе нельга было насіць зброю ўсім, акрамя самураяў, і прыналежнасць да касты самураяў стала спадчынай. Пры тым, што сам ён, Тоётомі Хідэёсі, быў сынам селяніна. Вось так. У горадзе Осака і ў горадзе Нагоя пабудаваў замкі. Мы іх ужо вам паказвалі, так што можаце паглядзець. Дык вось, Осакскі замак нават выстаяў падчас аблогі 200-тысячнага войска Іяэсу Токугава. Гэта сёгун такі. Але сам Тоётомі Хідэёсі ўжо гэтага не пабачыў. Іяэсу Токугава быў і ворагам, і саюзнікам Хідэёсі. І ўжо пасля смерці Хідэёсі канчаткова аб'яднаў землі, стаў сёгунам і заснавальнікам мацнейшага клану Токугава, які кіраваў Японію там больш за 200 гадоў. Так, для тых, хто забыл то ўсё. Набунага шмат зрабіў для аб'яднання краіны, Хідэёсі працягнуў, а Токугава ўжо скончыў. Ён таксама дадаў прывілегій класу самураяў. Напрыклад, яны ўжо не плацілі падаткі і мелі судовую недатыкальнасць. Замак ўжо Іяэсу Токугава. Замак Нідзё. Замак ось там, у мяне за спіною. Ну, даволі гучнае слово «замак». Я б назваў гэта ўсё самурайскай рэзідэнцыяй. Некалькі будынкаў тут, яны аб'яднаныя некалькімі калідорамі, таму гэта такі лабірынт. Вельмі вялікі комплекс, прыгожы, цудоўны ўнутры, атмасферны, але здымаць ні відэа, ні фотаздымкі рабіць нельга. Ось, таму нічога не пабачыце. Былі тут і рвы, каменныя сцены, вежы, але на сам замак ніколі не нападалі. Да і самі сёгуны жылі тут нядоўга. Цікавы факт. У 1867 годзе 15-й сёгун зноў аддаў уладу імператару. Тут усё пачалося, тут усё і скончылася. Ось на фоне самурайскіх рэзідэнцый, самурайскіх садоў раскажу вам пра самае цікавае, мабыць. Самурайскі кодекс. Бусідо. Шлях ваяра. Воінскія ўставы былі і раней, але канчаткова бусідо сфарміраваўся ў 17 стагоддзі, калі ўжо не ваявалі. Зараз я вам прачытаю асноўныя пастулаты. Сапраўдная смеласць заключаецца ў тым, каб жыць, калі трэба жыць, і памерці, калі трэба памерці. Неабходна ўзважаць любое слово і заўсёды пытацца ў сябе, ці з'яўляецца праўдай тое, што хочаш вымавіць. Трэба ўмерна харчавацца і не дапушчаць распуты. У звычайным жыцці не забываць смерць і захоўваць гэтае слово ў душы.
Самурай павінен пачытаць закон ствала і галін. Парушыць яго азначае ніколі не спазнаць дабрадзейнасці, а чалавек, які не прымае да ўвагі дабрадзейнасць сыноўняй павагі, не з'яўляецца самураем. Бацькі – гэта ствол дрэва, а дзеці – яго галіны. Самурай абавязаны быць не толькі бездакорным сынам, але і адданым свайму гаспадару. Ён не здрадзіць сюзерэна, нават калі колькасць яго падданых паменшыцца са 100 да 10 і з 10 да 1. У бітве адданасць самурая выяўляецца ў тым, каб без палоху ісці на дзіды і стрэлы ворага, насустрач смерці, калі такі кліч абавязку. Адданасць, сумленнасць і адвага – 3 галоўныя якасці самурая. Калі самурай спіць, ён не павінен класціся нагамі ў напрамку дома спадара. У бок сюзерэна забаронена цэліцца ні падчас стральбы з лука, ні падчас трэніроўкі з дзідай. Калі самурай, знаходзячыся ў ложку, чуе гутарку аб сваім сюзерэне або хоча вымавіць нешта сам, ён абавязаны ўстаць і апрануцца. Каля свайго жылля ваяр можа пабудаваць невялікі чайны павільён, у якім варта паставіць новыя карціны какемона. Сокал не дзюбае кінутыя зерні, нават калі даўно нічога не еў. Падобна яму і самурай абавязаны паказаць, што сыты, нават калі памірае з голаду. Калі самурай прайграў бітву і яму пагражае смерць, яму трэба урачыста вымавіць сваё імя і памерці усміхаючыся без ганебнай спешкі. Калі рана самурая смяротная, самураю трэба з павагай развітацца са старэйшым па становішчы і ціхамірна памерці. Ну як? Вы жывеце як самурай. Зразумела, што ў жыцці было не так прыгожа, як на паперы. І кралі, і забівалі, і гвалтавалі, і здражвалі. Пераход ад аднаго даймё да іншага было звычайнай справай. Каб гэта спыніць, у бусідо і прапісалі правіла вернасці як галоўны маральны арыенцір. Увогуле, гэты кодэкс быў створаны, каб прадухіліць заняпад класа самураяў, бо вайны ўжо не было, і якасць ваяроў стала падаць. І зброі нармальна не карысталіся, і з дысцыплінай былі праблемы. Мы уяўляем самураяў як? Як высакародных ваяроў. Насамрэч, яны вельмі дрэнна адносіліся да тых, хто ніжэй у іх па статусу. Напрыклад, сялян яны ўвогуле за людзей не лічылі. Калі за агаленне клінка ў доме іншага самурая ты павінен зрабіць харакіры без пытанняў, то за забойства селяніна і нават дзяцей цябе сур'ёзна не пакараюць. Так, па галаве не пагладзіць, але ўсё роўна рабіць не трэба. Харакіры ці сэппуку – гэта рытуальнае самагубства. Але японцы лічылі гэта не страшэнным грахом, як хрысціяне, а наадварот, дэманстрацыі мужнасці. Таму харакіры рабілі толькі самураі і арыстакраты. Людзей нізкага саслов'я проста казнілі. Кінжалам танто спарвалі жывот злева направа, а тых, хто мог, яшчэ і зверху ўніз. Каб аблегчыць смерць самураю, цякалі галаву. Рабіў гэта ці слуга, ці блізкі сябар. Чалавек павінен быць з досведам і ведаць, як адсякаць, бо галава павінна свісаць. Калі яна падала на зямлю, гэта лічылася ганьбай. У 17-18 стагоддзі самураі вышэйшых слаёў перад тым, каб зрабіць харакіры, танцавалі, пілі саке, пісалі вершы, на паперы ці вееры. Сэппуку рабіць не буду, а вось даспехі пакажу. Всё, посмяяліся? Пра даспехі сапраўдныя слухаць будзеце? Самураі існавалі прыкладна 1000 гадоў. Зразумела, даспехі з часам мяняліся, але заўсёды гэта былі ламінарныя даспехі. Складаліся з маленькіх пласцін, сплеценых шаўковымі шнурамі, таму саміх пласцін амаль не відаць. А маленькімі яны былі таму, што ў Японіі амаль не было жалеза. Пры падняцці рук наплечнікі з'язджалі за спіну. У познія перыяды наплечнікі былі знакам адрознення, як сучасныя пагоны. На кірасе, як правіла, адлюстроўваўся радавы герб даймё. Для аховы твару і застрашвання ворагаў самураі насілі
вусатыя маскі Менгу ці Мен-Юрой. А на шлеме былі кувагата ці маэдаты. Элементы, якія паказвалі, што ваяр моцны і вядомы. Звычайна ў выглядзе рагоў ці месяца. Вось так, у Японіі быць раганосцам было ганарова. Ёсць стэрэатып, што галоўнай зброяй самурая быў меч катана. Па-першае, гэта не меч, а шабля. Па-другое, катана з'явілася толькі ў 15 стагоддзі, а значыць, дагэтуль асноўнай зброяй было нешта іншае. А менавіта лук. Самураі былі коннымі лучнікамі. А катанай карыставаліся толькі, калі спешваліся ці на дуэлях. Яна была больш для паказухі, чым для вайны. Багатыя арыстакраты замест лексусаў і бентлі куплялі катаны. Зараз зойдзем у магазин і паглядзім, як выглядае і колькі каштуе сучасная катана. Першы меч будучы самурай атрымліваў ужо ў 5 гадоў, што азначала пачатак рыхтавання. Катану, як і кароткі меч вакідзасі і кінжал танто, насілі толькі на левым баку і толькі лязом уверх. Лязом уніз насілі меч нодачі. І не на баку, а за спіною, бо дліна яго была 130-180 см. Карысталіся ім для бітвы з вершнікамі. З даспехамі часцей насілі меч таці, а катану насілі як частку цывільнага адзення. У памяшканні самурай здымаў катану і трымаў у левай руцэ, калі было небяспечна, і ў правай, калі давяраў апаненту. Катана дапушчае як двухручны, так і аднаручны зухі. Асноўная ідэя японскага мастацтва валодання мячом кендзюцу у тым, што падоўжная вось мяча падчас нападу павінна ісці да мэты не пад прамым вуглом, а ўздоўж сваёй плоскасці, наносячы рэжучыя ўдары. Таму правільна казаць не аб ударах, а аб разрэзах. Менавіта таму клінкі маюць выгнутую форму. Магазин маленькі, але такі атмасферны. Катаны, ось там унізе была рэпліка, там до $1000, а гэта ўсё сапраўдная катана, сучасная. Прыкладна $5-6 тысяч. Самая дарагая, я бачу, там за 20-25 тысяч. З сабой, калі вы купляеце катану, з сабой вы яе дадому не павязіце, трэба адпраўляць. Як зніклі самураі? З пачатку 17 стагоддзя ў Японіі войны скончыліся, і самураяў пачалі скарачаць. Хтосьці станавіўся феадалам, хтосьці пераходзіў на адміністратыўную службу, але ў 19 стагоддзі знікае сёгунат. Улада вяртаецца да імператара, і ён бярэ курс на адмову феадальных устояў. Спачатку знішчае самурайскія замкі, а потым і саміх самураяў як клас. Хто багацей становіцца памешчыкамі, палітыкамі, прадпрымальнікамі, а хто бяднее уступае ў японскую армію ці ў банды. Менавіта самураі заснавалі мафію якудза. Самураі даўно няма, але іх рысы можна заўважыць і ў сучасных японцах. Напрыклад, строгая іерархія ў грамадстве, вернасць, страх страціць твар і шмат чаго яшчэ. Вось такое відэа атрымалася. Зноў жа дзякую вялікія за вашу падтрымку і маральную, і фінансавую. Унізе ёсць справаздача, на што менавіта пайшлі сёння вашыя грошы. Вось, калі вам спадабалася гэта відэа, ставце вялікі палец вверх, падпісвайцеся, пішыце каменты і біце ў звон. А пакуль.